Провитание, сябры. Зима со своими новогодними святами, завеями, завирухами заўжды стварае чароўны святочны настрой. И, вядома, зима не обыходзіцца без сапраўдных міфалагічных персонажаў, напрыклад, Зюзі. Зюзя – гэта персонаж беларускай міфалогіі, увасабленне холаду. У размовах з дзецьмі дарослыя часам называюць холад – Зюзя. Адсюль зюзіць – мерзнуць, а Зюзька – змерзлы чалавек. Зюзю уяўлялі ў выглядзе каранастага чалавека з белай барадой, які з непакрытай галавой босым хадзіў па снезе. Паводле павер'яў, менавіта ён узнімаў завіруху, мяцеліцу і выклікаў сцюжу. Калі ў моцныя маразы трашчалі дрэвы, лічылі, што гэта зюзя б'е па іх сваёй жалезнай булавой. Ад такога груку траскучыя маразы сковуюць рэкі, азёры і ручаі. Па некаторых павер'ях зюзя лысы, таму прымклівыя людзі верылі, што калі пералічыць імёны ўсіх лысых дзядоў у вёсцы, то мароз памякчае. Зюзя вельмі не любіць тых, хто скардзіцца на сцюжу, а бадзёрым і вясёлым даруе здаровую цялесную моц і румянец. І вам, сябры, зычу здароўя ды ўсяго добрага. Да сустрэчы!